Вітаю сябры, вы на канале Відзік, каля мікрафона Рудзі, значыць час для гульнявых навін. Ужо зусім хутка рэліз прыгоды пра Індыяну Джонса. Чаму сістэма кіравання NPC і мутантаў у Stalker 2 не працуе і дзе ўжо можна спампаваць беларускі тэкст на прыгоду ў зоне. Таксама перанос гістарычнай RPG Kingdom Come Deliverance 2 і напрыканцы розыгрыш ад Відзіка. Можна атрымаць бясплатны ключык на ранні доступ вядомага д'яблоіда Pass of Exile 2. Перад пачаткам праверце падпіску на канал ці націснулі на лайк, ну і вядома, абавязкова даглядзіце відэа да канца, а я распавяду і пакажу вам штосьці цікавае. Ужо сёння 6 снежня ўладальнікі прэміум выданняў прыгодніцкага экшену Індыяна Джонса The Great Sokol змогуць распачаць гуляць у навінку. Іншым трэба будзе пачакаць да панядзелка 9 числа. Распрацоўкай займалася студыя Machine Games, вядомая па гульнях адноўленай серыі шутараў Wolfenstein, такіх як The New Order і The New Colossus. Дзеянне разгортваецца ў 1937 годзе паміж падзеямі, паказанымі ў фільмах Індыяна Джонса ў пошуках страчанага каўчэга і Індыяна Джонса і апошні крыжовы паход. Вядомы археолог адправіцца на пошукі скрадзенай бясцэннай рэліквіі, у чым яму будзе дапамагаць італьянская журналістка на імя Джина. У яе, вядома, ёсць уласныя прычыны для ўдзелу ў небяспечнай авантуры. У працэсе расследавання яны зразумеюць, што згублены артефакт толькі малая частка змовы нацысцкай Германіі і яе саюзнікаў па абуджэнні звышнатуральных сіл. Для пошуку адказаў на пытанні галоўнаму герою трэба будзе даследаваць старажытныя скляпы Ватыкана, руіны зніклых цывілізацый у паўднёва-ўсходняй Азіі, снягі Гімалаяў, егіпецкія піраміды і іншыя гістарычныя месцы па ўсёй планеце. Элементы адкрытага свету забяспечаць магчымасці для паглыблення ў гульню дзякуючы дадатковым сакрэтам, які можна знайсці ў самых нечаканых месцах і мноству пабочных місій. Распрацоўшчыкі сцвярджаюць, што старанна прадумалі кожную лакацыю, дзе будзе прадугледжана мноства спосабаў узаемадзеяння з навакольным светам. Гульцу таксама трэба будзе выкарыстоўваць традыцыйны інвентар галівудскага археолага. Скажам, пры дапамозе фотокамеры можна будзе рабіць здымкі аб'ектаў, каб адшукваць шляхі для рашэння галаваломак. А ў дзённіку будзе сабрана ўся неабходная карысная інфармацыя, у тым ліку лісты, карты, фатаграфіі і іншыя падказкі. Нарэшце, у распараджэнні Індыяны Джонса будзе рэвальвер і, вядома, пуга, універсальная прылада, якая спатрэбіцца як для пераадолення перашкод, так і падчас бітваў. Пры гэтым аўтары падкрэсліваюць, што галоўная зброя Індыяны – гэта яго уласны розум. Геймеру трэба старанна даследаваць і запамінаць асаблівасці той ці іншай лакацыі, каб абмінуць небяспечныя пасткі і вырашаць старажытныя загадкі. Што да баёў з ворагамі, то гулец зможа самастойна вырашаць, перахітрыць яму праціўнікаў або адолець іх грубай сілай. У Індыяна Джонса The Great Sokol прадугледжаны стэлс-механікі. Для адцягнення або нейтралізацыі сапернікаў можна выкарыстоўваць розныя асаблівасці ландшафту і навакольнай інфраструктуры. Плюс да ўсяго з апанентамі можна змагацца пры дапамозе згаданых раней рэвальвера, пугі, а таксама кулакоў і бясконцых падручных прадметаў, што дазваляе ствараць крэатыўныя камбінацыі. Журналісты адзначылі, напрыклад, егіпецкую лакацыю. Яна атрымалася вельмі вялікай і са мноствам пунктаў цікавасцяў, уключаючы ўтоеную ў пясках магільню, напружаную сцэну кармлення змяі і славутасці, якія можна фатаграфаваць. Пранікаць у забароненыя зоны дапамагае механіка маскіроўкі ў духу Хітман. Індыяну можна перапрануць у аднаго, напрыклад, з рабоў, каб патрапіць у месца раскопак для вырашэння галаваломкі, тым самым не прыцягваючы увагі нацыстаў. Браць форму не абавязкова, але яна значна палягчае праходжанне. На ўзроўні прысутнічае дастатковая колькасць пабочных заняткаў, але паміж імі ўсё ж ёсць мёртвыя прасторы, паведамілі рэцэнзенты. У галоўным героі лёгка ўгадваецца знешнасць Харрысона Форда, а за яго агучку адказваў Трой Бейкер, які падарыў свой голас асноўным персанажаў такіх гульняў, як Bioshock Infinite і The Last of Us. Адзначу яшчэ, што для гульні спатрэбіцца не слабое жалеза. Для мінімуму вам трэба мець картку не менш за RTX 2060 і 16 ГБ памяці. Для комфортнай гульні рэкамендуецца RTX 3080 Ti і 32 ГБ памяці. Але гэта не для ультраналад. Таксама, калі для вас гэта прынцыпова, дэнува ў гульні не будзе, хоць яна і прысутнічала на версіях для журналістаў. На ўсялякі выпадак, як адзначылі распрацоўшчыкі. Рэліз Індыяна Джонса The Great Sokol намечаны на 9 снежня, калі гульня стане даступная для ўладальнікаў ПК і Xbox. У тым ліку, што важна ўлічваючы кошт, адразу з'явіцца ў Game Pass. А з 6 числа могуць пачынаць праходзіць уладальнікі прэміум выданняў. Версія для PlayStation павінна з'явіцца ў першай палове 2025
2025 года. У Беларусі гульня, на жаль, недаступна, іншыя рэгіёны 300 злотых і 2450 грыўняў. Сістэма кіравання NPC A-Live 2.0 у Stalker 2 не працуе праз аптымізацыю гульні. Як аказалася, спробы вывесці праект на прымальны тэхнічны ўзровень прывялі да таго, што новая версія сістэмы сімуляцыі жыцця ў зоне проста зламалася. Яна фармальна засталася ў самой гульні, але яе нармальнаму існаванню замінае велізарная колькасць багаў. Аб падобных праблемах аўтары, дарэчы, згадвалі раней, яны збіраюцца выправіць іх патчамі. Праўда, калі, невядома. У выніку моцна скарацілі вобласць дзеяння сістэмы вакол гульца. Меркавалася, што яе маштаб будзе нашмат больш уражлівым, а потым ёй пачалі замінаць і багі, якія з'явіліся з-за спроб аптымізацыі. Для звычайнай працы A-Live 2.0 патрэбны вялікія лакацыі, дзе маглі б з'яўляцца NPC, а такія задачы патрабуюць шмат памяці ў кансоляў і ПК. Таму распрацоўшчыкі пайшлі на шэраг скарачэнняў і спрашчэнняў. І нават гэта не дапамагло, бо памяць першае слабое месца, праз якое ў геймераў у асноўным з'яўляліся праблемы. Таксама 3 числа выйшаў трэці патч на гульню памерам крыху больш за 20 гигабайт. Па словах распрацоўшчыкаў, выправілі тыя самыя уцечкі памяці і вылеты. Да гэтага пакалупаліся ў яшчэ некалькіх квестах, паводзінах мадэляў мутантаў, дурнаватых NPC, што заміналі прайсці і стаялі ў дзвярах. І апошняя па сталкеры на сёння. Ужо ў чацвер вечарам павінен быў выйсці беларусізатар тэкстаў для гульні. Так што за спасылкамі імчым у Telegram ці Twitter канала Відзік, усё ў замацаваных каментарыях. Распрацоўшчыкі чаканай многімі гістарычнай ролевай гульні пра чэшскага лайдака Індыржыха Kingdom Come Deliverance 2 парадавалі гульцоў. Яны прынялі рашэнне перанесці рэліз на тыдзень, але неяк звычайна робяць многія наперад, а назад. Замест 11 лютага гульня выйдзе 4. Нагадаю, што 11 числа таксама выходзіць 7-я цывілізацыя, але пра яе крыху пазней у гэтым выпуску. Сам ролевы праект ужо гатовы, па словах распрацоўшчыкаў, так што зараз яны займаюцца дадатковай паліроўкай і выпраўленнем багаў. Таксама студыя Warhorse дадала, што ў чацвер выпусціць сюжэтны трэйлер гульні, назаве сістэмныя патрабаванні навінкі, раскажа аб прадукцыйнасці на кансолях, але, на жаль, гэта ўсё было зноў жа пасля запісу відэа, так што за падрабязнасцямі запрашаю у Telegram ці дачакайцеся наступных навін у аўторак. Пакуль вядома толькі тое, што на PlayStation 5 і Xbox Series X будуць два рэжымы працы: якасць і прадукцыйнасць. Нагадаю, прыгоды Індыржыха выходзяць на ПК і асноўных кансолях. У Беларусі, на жаль, недаступна. Іншыя рэгіёны 253 злотых і 1600 грыўняў. Двое сяброў распрацоўшчыкаў робяць Gnomes, гібрид абаронных веш і сімулятара садоўніка з бясконцай рэгулябельнасцю. Дэмка гульні нядаўна атрымала абнаўленне. Гэтыя самыя гномы клапоцяцца аб гарбузах, сланечніках і іншых раслінах на сваім агародзе. Суседнічаць садоўнікам даводзіцца з гадкімі гоблінамі, якія топчуць градкі і жадаюць заняць селішча гномаў. Такое ніводны паважаючы сябе дачнік, тым болей баявы барадаты гном, цярпець не будзе, таму падаставалі з-пад лаў сякеры і навастрылі косы. Геймерам неабходна не толькі дапамагаць гномам выбудаваць абарону, але і сачыць за пасадкамі. Вайна вайной, а ўраджай ніхто не скасоўваў. Карта свету пашыраецца кожны дзень, таму важна высаджваць больш культур, каб падтрымліваць свой заробак, а таксама пралічваць шляхі ўтрымлівання ворагаў. Каб перажыць ноч, варта камбінаваць гномаў, рэліквій і расліны. Кожны варыянт прапануе унікальную асаблівасць. Распрацоўшчыкі абяцаюць высокую рэгулябельнасць дзякуючы працэдурнай генерацыі, адмысловаму набору ворагаў для кожнай карты, а таксама рознымі рэсурсамі і небяспекамі. Дэмаверсія Gnomes уключае ў сябе 3 біёмы, 8 гільдый і вялікую колькасць раслін, рэліквій, уменняў і стартавых сцэнарыяў. Гульня выходзіць на ПК, але невядома калі. У наяўнасці толькі англійская мова. Gnomes, як і яе дэмка, даступна ў Беларусі. З'явіўся свежы геймплейны трэйлер Sid Meier's Civilization 7, у якім паказалі асаблівасці кансольных версій. Гульнявы працэс запісалі на PlayStation 5, таму наддалі ўвагу унікальным функцыям кантролера DualSense. Нагадаем, у новай цывілізацыі лідары больш не прывязаныя да пэўнага горада. Кожную эпоху можна выбраць іншую цывілізацыю. Эпох, дарэчы, стала ўсяго 3: антычнасць, перыяд адкрыццяў і сучаснасць. Пры распрацоўцы каманда прытрымлівалася ідэі чытабельнага рэалізму, каб кожная плітка
палатка, будынак і юніт здаваліся яшчэ больш рэалістычнымі, а ўся карта выглядала нібы музейная дыарама. Па меры пашырэння меж і ўзвядзеннем новых будынкаў з цудамі свету, геймеры будуць заўважаць, што пліткі злучаюцца без швоў, ствараючы праўдападобныя ландшафты. Кансольныя версіі Civilization 7 прапануюць поўнасцю перапрацаваны інтэрфейс. Дзякуючы радыяльнаму меню рух паміж сістэмамі стане значна хутчэй. Таксама дэвелоперы не забыліся пра тактыльную аддачу. DualSense вібрыруе па-рознаму ў кожнай сітуацыі. Індыкацыя пачатку ходу адрозніваецца ад вібрацыі, якая здараецца падчас бітваў. У гульні даступны кросплатформенны мультыплеер, можна зладзіць спаборніцтва як у рамках 3 эпох, так і нейкай адной. У антычнасці і перыядзе адкрыццяў сесія умяшчае да 5 чалавек, у сучаснасці да 8. Sid Meier's Civilization 7 наведае не толькі PlayStation, зразумела, таксама ПК, Xbox і Nintendo Switch 11 лютага. У выданнях Deluxe або Founders Edition ёсць ранні доступ з 6 числа. У Беларусі недаступна, іншыя рэгіёны 300 злотых і 3000 грыўняў. Пяройдзем да рэлізаў бліжэйшых дзён. На старце ранняга доступу Path of Exile 2 будзе прадстаўлена сюжэтная кампанія з 3 актаў, на праходжанне якіх спатрэбіцца каля 25 гадзін. Распрацоўшчыкі плануюць выпускаць абнаўленні, каб падвоіць маштаб да паўнавартаснага рэліза. Пакуль заяўлены 6 класаў: манах, воін, паляўнічая, чарадзейка, ведзьма і найміт. Яшчэ палову тузіна дададуць пазней. У кожнага класа па 3 падкласы так званага узвышэння, якія дапамогуць больш дакладна падбудаваць персанажа пад свой стыль гульні. Камянёў уменняў, яны замяняюць звыклыя навыкі з экшн-РПГ, ужо больш за 100, хапае і сапернікаў, 400 відаў звычайных монстраў і 50 босаў. Частка набытых прадметаў з першай Path of Exile будуць працаваць і ў сіквеле. Ранні доступ пачынаецца 6 снежня і працягнецца як мінімум 6 месяцаў, пасля чаго гульня пяройдзе на умоўна бясплатную мадэль. Ключ да ранняга доступу можна атрымаць, купіўшы адзін з набораў падтрымкі, а таксама прама зараз у відзіку я разыграю ключ для вас. Для гэтага трэба напісаць «Я не супраць атрымаць ключ» у каментарыях. І ўжо ў суботу цалкам рандомна аднаму з вас пашанцуе на бясплатны ключык для гульні ў вядомы дыяблоід Path of Exile 2. Падаецца, NetEasy Games зарабіла сваю Overwatch. У Marvel Rivals таксама па 6 гульцоў у камандзе, 3 класы, атакуючы, танк і падтрымка і знаёмыя рэжымы накшталт захопу пунктаў і штурхання грузаў. Аднак распрацоўшчыкі не сталі задавольвацца капіраваннем паспяховай формулы і дадалі некалькі арыгінальных ідэй. Да прыкладу, вялікую ролю ў экшэне будзе гуляць сінергія персанажаў. Спалучэнне уменняў розных герояў можа актываваць унікальныя бонусы. Так, Halo воскрешае Локі, а Ракета і Карнік узмацняюць адзін аднаго. Іншая асаблівасць – разбуральнасць лакацый. Зламаныя будынкі і хованкі змушаюць змяняць тактыку. Ну і вядома, дадае відовішчнасці. Камандны мультыплеерны экшн з персанажамі Marvel выходзіць 6 снежня, што вельмі радуе, бясплатна на ПК і кансолях. Адзінае, што ў Беларусі недаступна. На гэтым усё. Спадзяюся, вам было цікава і вы падзеліцеся з намі сваімі шляхетнымі лайкамі, падабайкамі і каментарыямі. Таксама заходзьце ў тэлеграм-канал Відзік і на альфа-версію ўласнага сайта Vidzik.org, над якім ідзе праца. Ад усяго сэрца дзякую усім спонсарам з Патрэона і YouTube канала Рудзі, які зрабіў для вас гэтыя навіны. Ваша падтрымка неацэнная. Тым самым дапамагаеце ладзіць усё своечасова, развіваць беларускі геймінг, 2 гульнявых каналы і ўласны сайт. А за гэта атрымліваеце ранні доступ да відэа на канале Рудзі і да гульнявых навін на канале Відзік. Ну і записывайце сваё імя ў гісторыю гэтых праектаў. Усім дзякуй і да новых сустрэч!